1200 новых дрэваў пасаджана ў гэтым годзе ў Пячэрскім лесапарку Магілёва. Гэта кампенсацыя стратам, якія нанёс гэтаму лесапарку жук-караед. За напасці азелянітэлям сёлета прыйшлося ўбраць тут каля 200 хворых дрэваў. Жук-караед атакуе ельнік Пячэрскага лесапарку некалькі апошні год. Хвароба распаўсюджваецца вельмі хутка. Елкі гінуць не па асобку, а цэлымі дзялянкамі. Напрыклад, у 2016-м, па інфармацыі прадпрыемства «Магілёў-Зелянбуд», прыйшлося ўбраць Пячэрску прыкладна 1500 дрэў, якія былі пашкоджаны караедам. Аднак месцы ўбраных раслін не пустуюць. Па два дрэвы пасаджана ў кошт кампенсацыі, усяго 3000. Работы па спілу хворых елак вядуцца і сёлета. Прыкладна 200 пашкоджаных дрэў озеленители убрали, однако за место их уже теперь высадили 1200 древов. За последние годы были благоприятные условия, мягкие зимы, засушливое лето, и караед даже зимой не погибал, то, что он раньше делал. То есть он за год дважды уже отлаживал свою личинку, распространяется он очень быстро.